Апошні званок для кагосьці гэта проста словы, а для іх момант, які застанецца назаўжды ў памяці. Насычаная двухдзённая праграма пачалася з вялікай гісторыі, але герою 44 памятныя дошкі з імёнамі, якія нельга забываць. Мы стоим тут на аллее героев и принимаем эстафету силы духа, стойкости, которую нам передали наши деды, прадеды, все те, кто воевал. Это очень, это гордость наша. Мой прадедушка Драшевский Федор Иванович, он участвовал в войне, он прошел все ужасы войны от начала до конца. Его наградили множеством медалей, и это моя гордость. Я хочу нести это и дальше, рассказывать всем. Наступны пункт – урачыстая лінейка, на якой найлепшых выпускнікоў, пераможцаў міжнародных і рэспубліканскіх алімпіяд, конкурсаў, спартыўных спаборніцтваў, турніраў узнагародзілі каштоўнымі падарункамі і прызамі. Яна Болдырава прыехала з Магілёўскай вобласці. Сярод лепшых аказалася дзякуючы перамогам на шматлікіх конкурсах. Дзяўчына марыць звязаць сваё жыццё з навукай. Планую паступаць у Беларускі дзяржаўны універсітэт. И для меня, как для любого выпускника, попасть сюда – это большая честь. Сюда не попадают обычные дети. Это за определенные награды, заслуги. Я являюсь победителем олимпиад по учебному предмету биология, капитан команды интеллектуальных игр. Также увлекаюсь музыкой, и другими науками, скажем так. Свята працягнулася ў лядовым палацы, дзе гасцей здзіўлялі інтэрактыўныя пляцоўкі, фотазоны і дзіцячыя тэлестудыі. Гэта выдатны шанец адпачыць і забыцца на час аб экзаменах. Дарэчы, у 2025 годзе здаваць атэстацыйныя іспыты будуць больш за 55 тысяч выпускнікоў 11-х і больш за 100 тысяч выпускнікоў 9-х класаў. Проявили себя в учебе, в спорте, в творчестве, были активистами общественных, молодежных организаций. И, конечно, для всех их и оставшиеся 56 тысяч ребят, которые сегодня выпускаются из наших школ, это первый шаг во взрослую жизнь. Он волнительный, ответственный, но мы верим в то, что впереди все успешно сдадут и централизованный экзамен, и поступят в наши и университеты, и в колледжи. Пасля выдатнікаў вучобы чакала забаўляльная праграма. Арганізатары падрыхтавалі дыскатэку і запрасілі выступіць перад лепшымі выпускнікамі краіны папулярных у маладзёжным асяроддзі артыстаў сучаснай беларускай эстрады. Нагадаем, што апошнія званкі ў школах Беларусі пройдуць 24 мая. Выпускныя вечары запланаваны на 13 чэрвеня. У гэты ж дзень 11-класнікі атрымаюць атэстаты і сертыфікаты ЦЭ. Ганна Кусташова, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».